Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. Я Марыя Вайтовіш. Мы знаходзімся ў прямым эфіры. І сёння наш госць, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі. Прывітанне, спадар Валер. Добрый день, спадарня Марыя. Заява Зяленскага наконт таго, што Беларусь нібыта ўцягнуць у вайну, трампізм у ЗША, беларускі гаюн, паглыбленыя праверкі на мяжы Беларусі і агульная стома ад таго, што адбываецца пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў і не толькі пасля выбараў гэтага года, пасля выбараў 2020 года, такая агульная стома беларусаў. Падрабязней ўсё гэта абмяркуем у нашым эфіры, а вы, калі ласка, задавайце свае пытанні. Спадар Валер, давайте, напэўна, пачнем з апошняга 6 лютага прэзідэнт Украіны Владимир Зеленскі аб'явіў, выступіў з такой заявай, што Беларусь нібыта ўцягнуць у вайну і Пуцін будзе размяшчаць свае войскі на тэрыторыі Беларусі ў 2025 годзе. Паралельна гэтага кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак напісаў пра такія праверкі, углыбленыя праверкі беларусаў на мяжы, тых беларусаў, якія хацяць менавіта з'ехаць з краіны, так? Ці можа быць гэта неяк так узвязана, ці сапраўды Беларусь уцягнуць у вайну ў 2025 годзе, а вось гэтыя ўсе праверкі, так, паглыбленыя, гэта сігнал таму, што з'язджаюць уже ўсе незадаволеныя, нарэшце, не перашкаджаць нам весці нашу палітыку і так далее. Давайте поразважаем трошки. Да, я б сказаў, што заявы прэзідэнта Украіны, яны, канешне, маюць рацыю у пэўным сэнсе, бо рэжым Лукашэнкі да гэтага часу даволі актыўна падтрымлівае Расію, найактыўнейшым чынам, я б сказаў, сярод іншых краін, самы блізкі саюзнік на сённяшні дзень. Адзінае, чаго не зрабіў Лукашенко, гэта не накіраваў узброеныя сілы Беларусі для ўдзелу ў баявых дзеяннях. Але разам з тым мы бачым, што ад 2020 года ідзе вельмі інтэнсіўная такая інтэграцыя, так званая інтэграцыя паміж Расіяй і Беларусю. Расія ў гэтым сэнсе дасягнула значных поспехаў, прагрэсу ў гэтым сэнсе, навязаныя вельмі сур'ёзныя інтэграцыйныя працэсы. Ваенна-палітычнае супрацоўніцтва выйшла на новы ўзровень, і вось падпісанне гэтай самай дамовы ў снежні мінулага года аб стратэгічных гарантыях бяспекі для Беларусі, яно становіцца такім выразным крокам наперад для Расіі, але вельмі моцна адбіваецца негатыўна на інтарэсах Беларусі. Фактычна, Беларусь становіцца ваенным пратэктаратам Расіі. І ў гэтым сэнсе для нас гэта не падвышае нашу бяспеку, гэта не падвышае нашу абараназдольнасць. Гэта проста робіць Беларусь інструментам, зброяй у руках у Пуціна, які пераследуе свае геапалітычныя авантуры, свае амбіцыі. І гэта стварае новыя пагрозы для нас, якія могуць быць даволі сур'ёзнымі. І ў самім тэксце дакумента прапісана, што Расія можа зараз размяшчаць на тэрыторыі Беларусі свае ваенныя аб'екты і можа карыстацца зброяй, ядзернай зброяй, якая нібыта размешчана, ці можа быць размешчана на тэрыторыі Беларусі, то бок ускосна, зноў жа, пра гэта гаворыцца, хаця не гаворыцца пра парадак ужывання. Гэта вынесена як бы задушкі гэтага дакумента. І разам з тым мы бачым, што Беларусь, не гаворыцца пра тое, што Беларусь можа размяшчаць свае ваенныя аб'екты на тэрыторыі Расіі. То бок тут аднабаковы характар гэтага дакумента, і гэта азначае, што Расія мае пэўныя планы на то, якім чынам далей выкарыстоўваць нашу краіну супраць нашых еўрапейскіх суседзяў. І гэта, зноў жа, стварае новыя пагрозы для краіны, не падвышае бяспеку, наадварот, яе паніжае. Вось гэтыя ўзмоцненыя праверкі на мяжы тых, хто з'язджае, што гэта можа азначаць, пра што гэта можа сведчыць? Я думаю, што гэта агульнае падтрыманне атмасферы страху ў краіне, каб людзі не адчувалі сябе больш ці менш расслабленым, бо людзі адаптуюцца да любога асяроддзя, да любога ўзроўню стрэсу, але тым не менш яны ўсё ж такі падвышаюць гэтую тэмпературу. Тады, калі яны бачаць, што людзі могуць разлічваць на нейкія паслабленні, магчыма, ў сітуацыі. Я б не звязваў гэта наўпрост менавіта вось гэта ваенна-палітычнай сітуацыі ў краіне. Найхутчэй гэта спроба можа выявіць тых людзей, якія мелі дачыненне да пэўных актыўнасцяў у самой Беларусі. І, зноў жа, падтрыманне атмасферы страху, запужвання людзей. Але ж усё ж такі выявіць можна і па прыезду? Можна па прыезду, але як бы
Мабыць, для рэжыма не вельмі добрая гісторыя тое, што людзі выязджаюць, што яны хочуць выязджаць з краіны, што ў іх захоўваецца гэтая магчымасць. Для грамадства, для беларусаў заўсёды было важна падтрымліваць гэты высокі ўзровень мабільнасці. Гэта сувязь з той цывілізацыяй, да якой мы прыналежым, да еўрапейскай сям'і, і адукацыйныя, і бізнес-сувязі, і асабістыя сувязі нейкія. Для людзей проста важна мець магчымасць падарожнічаць у Европу, рэалізоўваць свае інтарэсы. Ну і ў гэтым сэнсе, калі Лукашенко забірае такую магчымасць, ён працягвае наступ на правы людзей, на свабоды, якія запісаны ў Канстытуцыі. Але ж усё ж такі, напрыклад, вось, ну, у чым сэнс, так, для Лукашэнкі тое, што людзі не будуць выязджаць. Напрыклад, там нешта знойдуць у іх у тэлефонах і ўсё, так. Вось з іншага ж боку, вось як я ўжо сказала, ж, ну, лепей, каб усе з'ехалі, не перашкаджалі яму. Я думаю, што каб усе з'ехалі, гэта таксама кепскі рэцэпт для Лукашэнкі, які ўжо сутыкнуўся са значнымі праблемамі дэмаграфічнага характару. Не хапае сур'ёзных спецыялістаў, вузкіх спецыялістаў у адукацыі і ў медыцыне, і ў прамысловасці, і гэта сітуацыя будзе паглыбляцца. І ў пэўным сэнсе это таксама спроба адсачыць тыя патокі, якія ідуць, хто выязджае з краіны, хто выязджае проста, каб праехацца і вярнуцца, а хто выязджае назаўсёды. Так што гэта будзе праблемай для Лукашэнкі і для беларускай эканомікі. Так працягвацца не можа, і мы таксама чулі і напярэдадні дня галасавання на так званых выбарах, што ўсё ж такі дэмаграфічная сітуацыя, яна ўжо на радары ў ўрада. Але тым не менш узмоцненыя праверкі яны працягваюцца на мяжы Беларусі, тых, хто з'язджае, тых, хто выязджае. І на фоне гэтых праверак, якія ідуць у Беларусі, у Фейсбуку актывізаваўся такі актывіст і стваральнік кавярні інклюзіўны барыста ў Варшаве Александр Аўдзевіч. Пайду ў палітыку, піша Саша. Таксама піша, што хоча дадому абняць маму, а яшчэ неяк нарэшце патрэбна дамаўляцца, каб беларусы маглі ганяць як на радзіму, так і ў Польшу, без страху трапіць пад рэпрэсіі. Так? Маўляў, шмат людзей хочуць вось так і падарожнічаць, ёсць нейкі бізнес, так? Вось колькі можна займацца там папулізмам і гэтак далей. Таксама амаль тыдзень калясачнік правакуе сваіх чытачоў у Фейсбуку, нагадваючы і пра непрызнаныя пашпарты Новай Беларусі, пра людзей, якія залежаць ад амерыканскай дапамогі, якую замарозіў Трамп. Маўляў, задзяўбала гэта ўсё ныццё і сузалежнасць. Так? Я нават не ведаю, з аднаго боку шмат хто адказвае там Саша, што не час сёння там гнаць на нашы дэмсілы, на ўсё. З іншага боку ён, напэўна, агучвае думкі шматлікіх беларусаў, якія не атрымліваюць гранты, якія таксама стаміліся ўжо ад гэтай ўсёй сітуацыі, хочуць нейкага выніку. І нават вось з чаго пачнем. Пракуратура Літвы папярэдзіла пра магчымую крымінальную ўжо адказнасць за выраб пашпартоў Новай Беларусі. Што і, ну, як за выраб, так і выкарыстанне такіх пашпартоў. Так? Што з гэтым праектам, спадар Валер? Доўга рабілі, і вось да чаго мы прыйшлі. Да, дзякую за пытанне. Традыцыйнае пытанне пра беларускі пашпарт. Не можам, яно хвалюе ўсіх, і ніхто нічога не разумее. Сапраўды, але спачатку я хацеў бы пракаментаваць вось гэту дзейнасць Саша Аўдзевіча. Я лічу, што правільна, што людзі выказваюць свае думкі, свае меркаванні, што яны маюць на гэта права і што яны гэтым правам карыстаюцца. 20-й год быў менавіта пра гэта. Тое, што Александр агучвае пэўныя такія крытычныя закіды на адрас дэмакратычных сілаў, сітуацыі ўвогуле, я думаю, што яны сапраўды адлюстроўваюць настроі многіх, што 4,5 года прайшлі, дзе мы знаходзімся, в якім месцы, ці ёсць прагрэс у вырашэнні тых праблем, якія перад намі стаяць, ці ёсць прагрэс у дасягненні тых мэтаў, якія мы заявілі ў 2020 годзе, якія былі прыняты палітычнымі лідарамі, якія казалі пра тое, што вось мы робім тое для таго, каб зрабіць вось гэтае. Мне здаецца, што ёсць адчуванне, што мы аддаляемся ад гэтых мэтаў, і сапраўды пытанне мабільнасці, пытанні сувязі з Беларусю, з нашай бацькаўшчынай, яны адны з найбольш балючых. І так гэта праява транснацыянальных рэпрэсій з боку Лукашэнкі. Мы павінны быць тут таксама вельмі такімі зразумелымі у тым, адкуль паходзіць гэтая праблема. Але тым не менш гэта не азначае, што мы павінны апусціць рукі і глядзець на гэта і думаць, што яно само сабой нейкім чынам вырашыцца гэтая праблема.
важна, каб грамадскасць падымала свой голас, каб яна заяўляла пра тое, што ёсць нязгода. Але важна не толькі, каб людзі казалі пра гэта, а палітыкі казалі, мы вас чуем. Важна, каб яны яшчэ адказвалі на гэтыя пытанні і казалі, што па-іншаму можна зрабіць дзеля таго, каб вырашаць гэтыя праблемы. І вось гэтай зваротнай сувязі не хапае. Тут ужо пытанне да палітычных структураў, якія ўсё ж такі заяўляюць, што яны прадстаўляюць беларусаў. Прадстаўляюць, я так думаю, беларусаў не толькі за мяжой, але яны прэтэндуюць на тое, што яны прадстаўляюць увесь беларускі народ. І вось сітуацыя з пашпартам Новай Беларусі, так, яна была такой спробай нешта вось зрабіць, неяк дапамагчы беларусам. Да чаго мы прыйшлі? Прыйшлі мы да таго, што ёсць пэўныя зрухі. Мы бачым, што былі заявы, былі пэўныя дзеянні, былі прэзентацыі. Зроблены сам дакумент, які прэзентаваны. Разам з тым не так шмат зноў жа зваротнай сувязі пра тое, якія там дэталі, якія падрабязнасці, якія ёсць, скажем так, шэрыя нейкія зоны ў гэтым праекце, якія застаюцца не да канца высветленымі. Не хапае гэтай зваротнай сувязі ад пашпартнага цэнтра, ад офіса Святланы Ціханаўскай, які ўсё ж такі з'яўляецца рэальным кіраўніком гэта праекта. Гэтай зваротнай сувязі значна павінна быць больш. І тое, што тычыцца тэхнічнай часткі, і тое, што арганізацыйнай, як працуе орган выдачы, якія разлікі на прызнанне, якая эканоміка праекта, як ён выглядае. Людзям таксама трэба разумець, там, як будзе працаваць з эканамічнага пункту гледжання гэты праект, якія фінансы туды задзейнічаны. Я думаю, што тут ступень адкрытасці недастатковая на сённяшні дзень для того, каб казаць, што ёсць празрыстасць, ёсць зразумеласць для ўсіх беларусаў, бо многія людзі ў гэтым зацікаўлены. І ў станоўчым сэнсе, то бок беларусам трэба вырашаць нейкім чынам гэтую праблему, ёсць пэўныя спадзяванні. І ў негатыўным сэнсе рэжым Лукашэнкі вельмі баіцца гэта праекта. Для іх гэта разуменне таго, што праз такі праект яны могуць страціць частку свайго суверэнітэта ў тым месцы, дзе яны насамрэч вельмі моцна падвялі беларусаў, калі яны скарысталіся гэтым інструментам не дзеля таго, каб дапамагчы беларусам, а насамрэч адабраць у іх важныя правы на мабільнасць. Вось вы кажаце, дарэчы, што не хапае інфармацыі, не хапае там вось нават звычайным проста людзям, яны ж бачаць усё вельмі павярхоўна. Людзі, якія проста чытаюць навіны, яны у іх у галаве, да, колькі каштуе гэты пашпарт, амаль $100, так, што робяць, ніяк не зробяць, да, і ўвогуле нейкі такі праект, што гэта ўсё адразу ад пачатку было нібыта вельмі наіўна, гэта ўсё. Вы, можа, калі глядзіце на гэтую сітуацыю ўжо збоку, так, можа, вы маглі б нешта параіць, парэкамендаваць офісу, вось, каб, калі ўвогуле ёсць сэнс у гэтым яшчэ, ці можа проста закрыць гэты праект? Насамрэч я дзяліўся са сваімі прапановамі ў публічнай прасторы, у сацыяльных сетках. Я выказваў свае прапановы, заўвагі, сваю крытыку. Гэтаксама, як я казаў пра тое, што я адкрыты да таго, каб дапамагаць гэтаму праекту там, дзе я магу гэта рабіць. І я застаюся да гэта адкрытым. Зваротнай сувязі на гэты конт ад іх не было. Але тут каб не ўдавацца ў гэтыя дэталі, ў гэтай падрабязнасці, ўсё ж такі я лічу, што такой ініцыятывы, якая вельмі смелая, вельмі дзёрзкая, вельмі рызыковая, трэба зрабіць у 3 разы больш дзеля таго, каб заваяваць давер і беларусаў, і замежных партнёраў. І павінна ўсё рабіцца бездакорна. Ўсё павінна рабіцца празрыста, зразумела для людзей і тых людзей у замежных урадах, якія могуць прымаць рашэнні аб прызнанні. А на сённяшні дзень я не лічу, што ёсць дастатковы аб'ём інфармацыі, якая будзе зразумелая, празрыстая і прафесійная, якая пераканае і беларусаў, і замежных партнёраў тым, што гэты праект мае права на жыццё, што яго трэба падтрымаць. Калі ў Літве заяўляюць, што нават крымінальнай адказнасцю пагражае выраб і карыстанне такімі пашпартамі, які першы крок, на ваш погляд, трэба цяпер зрабіць? Гэты першы крок трэба было рабіць да таго, як была зробленая афіцыйная прэзентацыя. Всё ж такі сам пашпартны цэнтр знаходзіцца у Літве. І зразумела, што менавіта літоўскія ўлады будуць тым крытэрыям, тым індыкатарам жыццяздольнасці самого праекта. То бок з імі трэба было працаваць ад пачатку самым глыбокім чынам. І ў офіса традыцыйна вельмі блізкія адносіны з літоўскімі ўладамі. Таму уся гэтая праца падрыхтоўчая высветліць там і прававы бок гэтай тэхнічнай, арганізацыйнай, усё астатняе трэба было высвятляць да гэтага.
гэта той праект, які можа мець толькі адзін шанец, одно права на одну спробу. І калі яна правальваецца, то сам праект становіцца пад вялікім пытаннем. Таму гэта першая спроба павінна быць падрыхтавана найлепшым чынам, бо другого шанса можа не быць. Вернемся да Сашы Аўдзевіча. Кажа, што пойдзе ў палітыку, так? То бок ён тут, хутчэй за ўсё, намякае на тое, што вось патрэбен чалавек, які нарэшце займецца там справай нейкай, так? І Саша на фоне, у прынцыпе, працягу рэпрэсіі піша пра тое, што хоча дадому, людзі хочуць дадому, людзі пішуць, што вось усе гэтыя словы, зразумела, што гэта небяспечна, так, чым можа сёння пагражаць сітуацыя такая, і ці можа з'явіцца нейкі, не ведаю, амбасадар такі умоўны, да, дэмакратычнай Беларусі, які будзе весці нейкія перамовы з рэжымам, ці ёсць нейкія шанец, што яны скончацца нейкай дамовай і што ўсё ж такі рэпрэсіі стануць менш, калі мы назіраем за тым, што адбываецца сёння пасля выбараў. Думаю, што сама пастаноўка такой праблемы, яна вельмі важная. Праблематызацыя гэтай з'явы. Заявіць пра гэта, пазначыць гэта, бо часам пра гэта можна і забыцца, пра тое, што людзі не маюць магчымасці для нармальных камунікацый са сваімі сем'ямі, са сваімі роднымі, са сваёй зямлёй. Цяжка сказаць пра тое, наколькі на сённяшні дзень актуальна тэма, напрыклад, прапанова пра такога амбасадара, хто мог бы быць перамоўшчыкам па такіх праблемах, таму што рэжым на сённяшні дзень выбраў сабе формулу таго, што да, канешне, мы гатовы да прымірэння, станыцеся на калені, прасіце прабачэння, прызнавайцеся ва ўсіх сваіх грахах, і вось гэта наша бачанне. Але гэта не значыць, што вы прыедзеце ў Беларусі, так, прызнаецеся ў ўсіх сваіх умоўных грахах, так, і вас не пасадзяць. Гэта трэба нагадваць заўсёды, таму што людзі ўжо сапраўды сумуюць. Да, то бок проста стаць на калені і павініцца ва ўсім, гэта не азначае, што гэта будзе канец вось гэтай гісторыі. Гэта можа быць толькі пачаткам, самай драматычнай, самай цяжкой. Што будзе з гэтымі людзьмі, якая будзе іх мера адказнасці, таму што на закон спадзявацца ў Беларусі немагчыма, бо законнасці няма, незалежных судовай сістэмы няма. Вырашаюць пытанне швед, церцель, іншыя людзі, якія глядзяць на людзей як на расходны матэрыял, а не на як людзей, якія валодаюць пэўнымі правамі і свабодамі, прапісанымі ў Канстытуцыі, у заканадаўстве Беларусі. Таму сама пастаноўка праблемы важная, шлях да яе вырашэння не будзе простым, не будзе такім, просто 1, 2, 3 крокі і ўсё, мы дайшлі. Трэба пра гэта думаць і ўлічваць значныя рызыкі, якія ёсць для людзей, і так людзям вельмі цяжка не ў Беларусі, вельмі цяжка на чужыне, але вяртацца ў Беларусь на сённяшні дзень гэта можна проста перакрэсліць усё сваё жыццё наперад. Страціць здароўе, страціць свабоду, страціць любыя магчымасці для самарэалізацыі. Таму трэба быць вельмі абачлівымі, калі мы размаўляем пра гэта, да чаго мы заклікаем людзей. А можам мы паразмаўляць, трошкі паразважаць, вось якім бы мог быць такі амбасадар добрай волі, які б паехаў на перамовы з Лукашенко? Прызнацца, я не гатовы да такіх разважанняў, менавіта таму, што я не бачу на сённяшні дзень такой гатоўнасці з боку беларускіх уладаў, каб яны сапраўды былі гатовы да такой размовы. У прынцыпе, можна сказаць, што сігналы з боку беларускіх уладаў на сённяшні дзень вельмі супярэчлівыя. Я гэта кажу як чалавек, які займаецца праблематыкай вызвалення палітычных зняволеных разам з Тацянай Хоміч, з Ольгай Гарбуновай. Мы ўзяліся за гэтую справу. І вельмі складана разлічваць на тое на сённяшні дзень, што ў Менска ёсць нейкая стратэгія, некае бачанне. Тыя дзеянні, якія мы бачым ад ліпеня мінулага года, калі пачалі толькі вызваляцца людзі, здаецца, гэта станоўчыя крокі, але яны суправаджаюцца таксама рэпрэсіямі, таксама запужваннямі. Таксама мы бачым, што беларускія ўлады не да канца разумеюць водгук ад міжнароднай супольнасці. Магчыма, яны перакананыя ў тым, што вызваліўшы адну, другую, трэцюю групу людзей, гэта адразу будзе адказана на ўсе праблемы і нармалізацыя адносінаў пачнецца без аніякіх там дадатковых дзеянняў. Але гэта памылковае ўяўленне пра тое, як успрымаюцца гэтыя вызваленні, памілаванні ў Беларусі на фоне рэпрэсій. То бок, фактычна
фактычна гэта абнуляе нейкія станоўчыя дзеянні праз гэтай рэпрэсіі. Трэба рабіць значна больш, трэба быць больш выразнымі, трэба вызваляць людзей хутчэй. Это тое, што чакаюць заходнія сталіцы, што ўсё ж такі дзеянні беларускіх уладаў будуць больш выразнымі і зразумелымі, не будзе такіх супярэчнасцяў. Але гэта таксама тое месца, і вот уже вяртаючыся да ідэі пра амбасадара, гэта тое самае месца, дзе мы лічым ёсць месца і час для актыўнай дыпламатыі. Яе не хапае, бо часам замежныя ўрады яны рухаюцца па інерцыі, якая была сфармавана ў 2020 годзе. Мы будзем назіраць, мы будзем маніторыць, мы будзем чакаць. Гэта недастаткова. Гэта той рэцэпт, які на сённяшні дзень дазваляе сітуацыю ў Беларусі паглыбляцца у сваіх негатыўных праявах. Гэта не дапамагае разуменню таго, што адбываецца ў Беларусі. Гэта таксама як не дапамагае беларускім уладам зразумець, як іх дзеянні ўспрымаюцца за мяжой. То бок гэта той самы час, калі трэба больш абменьвацца інфармацыяй, задаваць больш пытанняў, прапаноўваць нейкія дзеянні. Напрыклад, тое, што Лукашенко сам у сваіх перадвыбарчых выступах, у сваёй праграме зафіксаваў праблему захавання дзяржаўнасці Беларусі. Гэта сур'ёзна. Ён фактычна прызнаецца ў тым, што пасля 30 гадоў кіравання краінай ён падвёў Беларусь да таго, што стаіць пытанне захавання нашай дзяржаўнасці. Ни много ни мало. Это не просто там размыванне суверэнітэта, это ўжо існаванне цэлай краіны, цэлай дзяржавы. І гэта таксама можа быць абсолютна нармальным пытаннем для абмеркавання паміж замежнымі краінамі, паміж заходнімі краінамі і Лукашэнкам, яго ўрадам, пра тое, што гэта азначае, куды мы можам з гэтым рухацца, якія могуць быць дзеянні, якія нам дазволяць захаваць незалежнасць Беларусі, бо гэта тая самая тэма, якая аб'ядноўвае ўсіх беларусаў і ў сярэдзіне краіны, і за мяжой, левых, правых, там тыя, хто за Лукашэнку, тыя, хто супраць Лукашэнку, усе хочуць, каб наша краіна захавала сваю дзяржаўнасць. Вось, дарэчы, наконт сувязі, інфармацыі пра Беларусь за мяжой, так? Я памятаю, што раней ужо прайшоў такі досыць вялікі час, былі створаныя такія амбасады, ў розных куточках свету з прадстаўнікамі, амбасадарамі, можна сказаць, такой таксама добрай волі Беларусі, так, якія... Народныя амбасады. Да, павінны былі прадвігаць нейкі вось беларускі наратыў, беларускую праблему, так, за мяжой, наколькі я разумею ўсё. Як працуе гэта ўсё, гэтая сістэма, ці ёсць нейкі плён, наколькі гэта адчувальна? Так, это народные амбасады. Это такая даволі абшырная сетка установаў у десятках краін, там з большай ці меншай ступенью актыўнасці тых людзей, якія займаюцца, тому што ўсё ж таки это грамадская ініцыятыва, не прафесійная ў гэтым сэнсе. Яны, здаецца, досыць шчыльна супрацоўнічаюць з палітычнымі структурамі, з офісам, з кабінетам, з каранцыйнай радай. Я часта іх сустракаю на пэўных міжнародных мерапрыемствах. То бок яны бачна, што яны застаюцца часткай гэтага дзеяння, і это вельмі важна, што гэта ініцыятыва, гэта таксама як і іншыя ініцыятывы дыяспоры, якія арганізоўваюцца самастойна і вырашаюць пэўныя праблемы, што гэта застаецца рэлевантным, это застаецца такім больш-менш актыўным. Гэта трэба было б узмацняць, я лічу. Гэта ўжо пытанне ўзаемадзеяння паміж народнымі амбасадамі і палітычнымі структурамі, бо тут такая даволі выразная спайка. То бок яны шмат узаемадзейнічаюць. У прынцыпе, на той момант, калі я сыходзіў з кабінета, то гэтая супраца была вельмі інтэнсіўная. Вось цікава, мы размаўляем пра народныя амбасады, пра ўзаемадзеянне, так, з палітычнымі структурамі, але мы не размаўляем сапраўды пра грамадства нашае, так? Людзей, якія, магчыма, шмат людзей валодаюць рознымі мовамі, якія пераехалі, ўжо жывуць там па 3 гады, а нехта яшчэ раней пераехаў, так, за мяжой. Чаму няма вось гэтай кансалідацыі людзей, напэўна, вось якую мы атрымалі ў 20-м, адчулі вось яе, мы яе проста губляем, і гэта так бачна, моцна, каб самі людзі пісалі на сваіх старонках больш, вось тое, што было ад пачатку, Чаму гэтага становіцца ўсё менш і менш? Па-першае, мабыць, вельмі складана падтрымліваць гэты ўзровень энтузіязму, ўзровень энергіі,
як бы дзяліць сваё жыццё на звычайна нармальнае жыццё і вось актывізм гэта не кожнаму чалавеку у прынцыпе гэта цікава ці па плячу займацца такімі справамі. Ёсць таксама і адчуванне таго, што прагрэс вельмі павольны ці яго няма у многіх людзей. То бок ёсць таксама і з'ява расчаравання сярод многіх людзей. І это таксама, ну, скажем, нармальная з'ява у тых умовах, калі сапраўды мы пакуль не змаглі дасягнуць прагрэса там у тых мэтах, якія былі заяўленыя перад усім дэмакратычным рухам. То бок вызваленне Беларусі ад дыктатуры, правядзенне выбараў, вызваленне людзей і так далей. Нават пытанне палітычных вязняў, яно стала такім даволі складаным і таксічным, таму што была дыскусія ў пэўны час, ці нам трэба прыярытызаваць гэтае пытанне. Яно як бы ёсць прыярытэтам у праграмах, у стратэгіях, у палітычных заявах, але ці ёсць нейкія практычныя дзеянні за гэтым? З улікам таго, што людзі да ліпеня мінулага года выходзілі адзінкамі літаральна і не таму, што дэмакратычныя сілы прыклалі да гэта руку, а таму, што нейкія дзяржаўныя ці недзяржаўныя інстытуты замежных краін да гэта прыклалі рукі, гэта было вынікам. І гэта, канешне, ставіла значнае пытанне і расчароўвала людзей, што нават у такім прыярытэтным для нас пытанні мы не можам дасягнуць прагрэса. Таму пэўным сэнсе гэтыя з'явы нармальныя, то бок адыход людзей, людзям трэба перазарадзіцца, трэба паглядзець, там, заняцца сваімі ўласнымі справамі, тому што мы не можам сабе дазволіць зруйнаваць уласнае жыццё, калі мы кідаем сябе ў топку з гэтага працэса. Для людзей таксама важна займацца сваімі сем'ямі, займацца самімі сабой, бо рэсурс чалавечы ён не бясконцы. Трэба пра гэта таксама памятаць. Але тым не менш, я думаю, што вось калі б у нас былі такія невялікія, магчыма, перамогі, невялікія крокі ў правільным кірунку, яно падпітвала б сваёй этой энергіі, давала б нейкі энтузіазм, ну і само па сабе нарошчвала б гэту зацікаўленасць у тым, каб удзельнічаць у гэтым руху, каб не выпадаць з яго канчаткова. Тым не менш, нават у гэтых складаных умовах я магу адзначыць, што многія ініцыятывы захоўваюць сваю дзейнасць, людзі, якія працуюць, дзейнічаюць на грамадскіх, так бы мовіць, умовах, яны захоўваюць свой фокус і ўзаемадзейнічаюць і з іншымі актарамі, і з палітычнымі структурамі. Таму я тут не магу не ўзгадаць сітуацыю, якая вось адбылася літаральна учора, так? Сітуацыя з беларускім гаіном. Сілавікі залезлі, ускурылі чат-бот беларускі гаён, куды людзі дасылалі інфармацыю пра перамяшчэнне расійскіх войскаў па тэрыторыі Беларусі, так? Як вы адрэагавалі на гэтую сітуацыю? Вось пайшло, я бачу шмат каментароў такіх крытычных, так, скаргаў. Вось што адбылося. Да, сапраўды, прыкрая сітуацыя, канешне, і не першы раз такое здараецца, што нейкія даныя могуць быць скампраметаваныя, што гэта стварае новую рызыку для людзей. Але я, чытаючы вось гэтыя каментарыі, водгукі самых розных бакоў пра тое, што адбылася, мне здаецца, што многія людзі забываюць, што такое, пра сутнасць гэтага праекта беларускага гаюна, які сапраўды быў створаны Антонам Матолька сваімі рукамі, з нуля. Такога ніколі раней не было. Это абсолютно унікальны праект, якога не існавала раней, і я не бачу, каб былі такія новыя ініцыятывы. Гэта ўсё ж такі той праект, які дапамог выратоўваць жыцці украінцаў, які мог імгненна інфармаваць пра тое, што адбываецца ў Беларусі, што ёсць запускі ракет, што ёсць взлёты авіяцыі ваеннай, якая вось-вось будзе бамбіць Украіну. Гэта таксама дапамагло візуалізаваць, зрабіць такой вельмі прадметнай, матэрыяльнай тэму дапамогі беларусамі украінцаў. То бок на чыім баку знаходзіцца беларускі народ, які масава ўдзельнічае ў гэтым праекце, перадае там вельмі шмат неабходных даных для таго, каб дапамагаць украінцам. Гэта таксама дапамагло украінскім уладам, украінцам увогуле пераацаніць, пераглядзець свае першапачатковыя, такія вельмі негатыўную рэакцыю да беларусаў. Бо ненавісць была такой вельмі выразнай. І такія праекты, як беларускі гаюн, яны дапамагалі развярнуць гэтае разуменне таго, на чым баку насамрэч беларусы.
Гэта таксама было вельмі важна для нашых міжнародных партнёраў, якія і мне даводзілася з Антонам Матолько вельмі шмат узаемадзейнічаць менавіта на міжнароднай арэне, працаваць з экспертамі, з дыпламатамі, з ваеннымі, якія з вялікай цікавасцю ставіліся да гэтага праекта. Адзін той момант, які таксама мала агучваецца, мала на яго звяртаюць увагу, але такі праект быў у Беларусі, у России такого проекта не было. Гэта значыць, што не знайшліся такія сілы, такія спецыялісты, не знайшлася гэта народная энергія дзеля таго, каб дапамагаць Украіне. І ў гэтым сэнсе мы просто неба і зямля. І это паказвае, што беларусы абсалютна не такія, як расіяне. Не толькі таму, што яны там думаюць па-іншаму, а яны і дзейнічаюць па-іншаму. Таму такім праектам просто можна ганарыцца. На вялікі жаль, да, гэта вось створана такая сітуацыя. Я думаю, што таксама мы павінны быць рэалістамі, што гэта супрацьстаянне, якое вельмі жорсткае. Это умовы, там, канфрантацыя гэта рэжыма з грамадствам, яна такая вельмі сур'ёзная. Мы ведаем вельмі шмат прыкладаў таго, калі ўзламваліся вельмі сур'ёзныя сістэмы, у вельмі сур'ёзных інстытутах і ў Расіі, і ў Злучаных Штатах, і ў Великабрытаніі, і ў Германіі. Такое здараецца, на вялікі жаль, рызыкі такія існуюць. Але давайте не будзем забывацца пра сутнасць самого праекта, колькі карысці ён прынёс і украінцам, і рэпутацыі беларусаў. Ну так, я тут пабуду трошки адвакатам спадара Валера Кавалеўскага і іншых людзей, якія будуць размаўляць і гаварыць і ўзгадваць пра тое, што зрабіў Антон Матолько, не толькі гэтым праектам, дарэчы, так, актывіст, які вельмі моцна змяніў жыццё беларусаў, так, і таксама падкрэплю гэтую думку, але зразумела, што шмат людзей, якія трапілі ў гэтую сітуацыю, да, яны будуць крытыкаваць, што як гэта такое, як вось такая прыватная нейкая памылка ў Антона, да. Мы пра гэта абавязкова паразмаўляем у 16:30 па мінскаму часу. Сёння да нас прыйдзе прадстаўніца кіберпартызанаў Юліяна Шматавец, якая распавядзе, што можна яшчэ зрабіць, так, каб падвысіць сваю бяспеку, ўжо магчыма нават у той сітуацыі, калі ваша інфармацыя такая прыватная трапіла ў рукі сілавікоў. Я трошки, напэўна, вярнуся да пытанняў нашых гледачоў. Подписывается карыстальнік ВФ. Вопрос. Ковалевский постоянно говорит, что нужно снимать санкции. На какие санкции надо снять? Какие санкции? Как вообще можно лоббировать снятие санкций с военного преступника? Сапраўды слушнае пытанне, таму што санкцыі неаднародныя, якія ўводзіліся пасля 2020 года. Это умоўна 4 блокі. Першае — это парушэнне правоў чалавека ці злачынствы ў гэтай галіне, гэта захоп самалёта, гэта міграцыйны крызіс і ўрэшце гэта вайна. Я думаю, на сённяшні дзень тыя санкцыі, якія ўводзяцца ў сувязі з удзелам Лукашэнкі ў вайне, падтрымкі ім расійскай агрэсіі супраць Украіны, яны недатыкальны, яны толькі будуць расці. Таму мы пра іх на сённяшні дзень нават не будзем размаўляць. Іншыя санкцыі — гэта тое, што можна разглядаць, можна думаць пра тое, як не здымаць гэтыя санкцыі, а як прыпыняць гэтыя санкцыі. Ва ўмовах, калі працягваюцца рэпрэсіі ў Беларусі, здымаць санкцыі цалкам будзе безадказна, таму што это ўсё ж такі нейкі рычаг ціску. Так, ён працуе не бездакорна, ён працуе не настолькі эфектыўна, як нам хацелася б, але тым не менш, калі мы думаем пра тое, якім чынам выпраўляць сітуацыю з палітычнымі зняволенымі, з рэпрэсіямі ў Беларусі, то гэта той інструмент, якім мы можам карыстацца. Калі суміраваць пазіцыю палітычных структур на сённяшні дзень, то яна выглядае такім чынам. Спачатку спыняйце рэпрэсіі, пасля вызваляйце палітзняволеных, і пасля гэта мы будзем размаўляць пра тое, каб зняць санкцыі. То бок ёсць спроба з'есці слана за адзін раз. Это тое, што я бачу ад палітычных структур. Наш падыход іншы. Сёння ёсць у нас гэтыя санкцыі, якімі мы можам карыстацца дзеля таго, каб вызваляць людзей ужо сёння. Гэта таксама можа надаць пэўную станоўчую дынаміку таму, каб уплываць на ўзровень рэпрэсій у Беларусі, каб іх запавольваць і ўвогуле спыняць. Але разлічваць на тое, што мы адным махам вырашым усе праблемы, і якія маюць вельмі складаны закаранелы характар,
Я думаю, что это нереалістычна, і сёння больш адказным падыходам было б менавіта такая тактыка паступовага вырашэння тых праблем, які ў нас ёсць, рабіць тое, што сёння магчыма, не нацэльвацца на тое, што мы вырашым усе праблемы адным махам праз 5, праз 10 гадоў, а думаць пра тое, як сёння мы можам выручаць гэтых людзей, выцягваць іх з турмаў, ну і спыняць рэпрэсіі ўвогуле. Дякую, вялікі. Спадарня Виктория, очень нравится гость в кабинете, очень сильный специалист, но сейчас мне сложно понять его позицию, кому эти обращения, как глобально все изменить. Даже Украина с поддержкой и оружием бессильна. Так, хацелася б зразумець, пра якія звароты вядзецца. Я думаю, што калі вяртацца да Украіны, то украінцаў вельмі складаная сітуацыя. Яна была заўсёды. Ад самага пачатку вайны яна была вельмі непростай. Шансы на тое, што Украіна выстаіць, выжыве, пераможа, яны заўсёды былі не вельмі вялікімі і ацэньваліся даволі скептычна многімі, нават блізкімі сябрамі. Але тым не менш Украіна не здаецца. Яны працягваюць сваю барацьбу не толькі за свабоду, за свае правы, за сваю ідэнтычнасць, за сваё выжыванне. То бок сёння вядзецца пра выжыванне самой дзяржавы. Для нас это таксама можа быць прыкладам таго, што мы павінны верыць у сваю місію, у тое, што Беларусь павінна захаваць сваю незалежнасць, свой суверэнітэт, аднавіць свой суверэнітэт, што мы можам жыць у свабоднай краіне, дзе будуць паважацца правы, дзе будзе паважацца наша нацыянальная ідэнтычнасць. Гэта ўсё дэкларацыі, я разумею, што это гучыць як такія даволі палітычныя лозунгі, але разам з тым мы павінны адштурхнуцца ад гэта і ісці далей і займацца практычнымі справамі. Я думаю, што многія ў дэмакратычным руху робяць вельмі шмат практычнай працы. Я думаю, што тут ёсць запас, ёсць патэнцыял таго, каб рабіць больш. І палітычным структурам у тым ліку. Як кажуць, толькі наперад. Дарэчы, вось у мяне ёсць праект так, з чэшскімі дысідэнтамі. Я здымаю інтэрв'ю з людзьмі, якія перажылі акупацыю. І шмат маіх герояў, маіх відэо, яны кажуць пра тое, што ў часы акупацыі яны самі не верылі, што калі-небудзь гэта скончыцца. Ім прыйшлося некалькі дзесяцігоддзяў, 68 па 89 год, так, вось перажыць гэты перыяд, так, але ўсё ж такі ў іх усё прыйшло больш-менш сваю норму, нават не ў больш-менш, а ў прынцыпе ў норму, і яны вераць, што нягледзячы ні на што сітуацыя ў Беларусі зменіцца, толькі патрэбна працаваць усім агульна. На жаль, не паразмаўлялі мы пра трампізм, пра палітыку і пра ўсё гэта, бо часу у нас уже не застаецца, але я думаю, што мы яшчэ звернемся да гэтай тэмы, паглядзім, як будуць развівацца падзеі ў ЗША, так, і якое дачыненне гэта будзе мець да Беларусі, да нашай сітуацыі. Я нагадаю, што сёння ў нас быў у гасцях кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва спадар Валер Валеўскі. Дзякую вам вялікі. Дзякую, спадар Марыя. У студыі працавала для вас Марыя Вайтовіч. Сачыце за нашымі наступнымі эфірамі.